Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэты наш стрым, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. 18 траўня на пляцоўцы зала Рэпаблік пройдзе канцэрт святкавання дня народзінаў Александра Кулінковіча. Пра тое, хто будзе браць удзел у гэтым канцэрце, увогуле, якія, можа быць, цікавосткі падрыхтавалі арганізатары і музыканты, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта легендарны бубнач гурта Нейрадзюбель Андрэй Сцепанюк і лідар гурта Гудставерс Леслі Найф. Леслі, звяртаемся, так? Так. Таму што можа Толькі быць, там, Леслі, Леслі. в міру ж, как бы, як кажуць, по-іншаму троху. Мяне нават жонка называе ножом, так што нармалёва Леслі. А Леслі мяне на працы называюць Леслі. Наогул гэта ж псеўданім, это сцэнічнае імя і якое ўжо прырасло. Так, і это альтер-эго. Так што Леслі, толькі Леслі. Андрэй, давай усё ж такі да цябе. Канцэрт з нагоды дня народзінаў Александра Кулінковіча. Я ведаю, што гэта ўжо традыцыя. Наколькі даўняя традыцыя? Ну, достаточно уже. То есть, ну, мы так отмечали дни рождения Саши концертами, ну, последних лет 10, пожалуй, так вот. Саша вот год таму пайшоў з жыцця. Менш. Ніяк. Менш трошкі. Ну, крыху менш, да, ў жніўні, на пачатку жніўня 2018 года. Не было неяк сумневаў, што адна справа канцэрт памяці Кулінковіча вот зрабіць, арганізаваць там песні, заспяваць, іншая справа вот дзень народзінаў? Вот не было как бы там сумневаў, праводзіць ці не праводзіць? Да не, нисколько. Во-первых, потому что хочется сделать, я уже повторюсь в словах, да, хочется делать, не поминать, ни в коем случае не поминать, а вспоминать. Ни в коем случае не делать реквием, а делать праздник. То есть в любом случае это концерт рок-н-ролла и памяти Саши. Мы будем вспоминать, вот, и почему не делать? Многие, кстати, обвиняют, что мы там пляшем там на костях, что-то такое, да. Ну, понимаете, если я вот уже тоже повторюсь, говорю, что, ну, в таком случае надо не ходить на какие-то спектакли драматургов, которые ушли из жизни. Там. Я считаю, что группа должна продолжать, продолжать, еще раз продолжать. Пытаться жить дальше каким-то образом. Леслі, я ведаю, в прынцыпе, такая наша беларуская рок-тусоўка, асабліва калі браць такое ранейшае пакаленне, да якога і вы адносіцеся, і Саша, там, і Варашкевич, Вольскі, астатняя вся вот такая тусоўка, якія там 10, 20, 30 гадоў працуюць у беларускім рок-н-роле, яны ўсе адзін аднаго ведаюць. Але наколькі ўсё ж такі вы былі блізкі з Кулінковічам? Ну, там вельмі цікавая гісторыя. Мы ніколі не былі асабліва блізкі, бо я яго пабайваўся. Ён для мяне такі негласны аўтарытэт быў. Разумееш, тут справа такая, што Кулінковіч гэта быў чалавек, якому я зайздросціў яго працаздольнасці. Ён ўсё увесь час ён что-то рабіў. Ён там засвеціцца, а у нас то адзін памрэ, то другі пойдзе по праектах там. Ну і атрымлівалось так, што я такі, ну, імя ё, а падкрапіць няма чым. І таму мае стасункі з Кулінковічам, наогул, з чаго ўсё пачыналася, гэта было на рок-каранацыі. Мы туды прыехалі як такія госці, ніякой кароны мы не атрымалі, ўжо было позна нас каранаваць. Ну, мы такія ўжо свае князі такія рэгіянальныя. Прыязджаем, і тут усе такія крутыя ходзяць, мы всех ведаем. І мы такі, ну, мы панаехаўшы такія трохі так стрёмно. І тут адчыняюцца дзверы, выходзіць Кулінковіч такой: «О, Годстауэр, привет, а пошли, у нас там вкусное есть». И мы заходим, а там Ворошкевич, там Кулинкович, и все такие тусуются. И мы такие: «О, сапраўды есть нечто вкусное». Так, и нас просто так, вось, хлопцы, Вы класныя рэчы робіце, там, заходзьце просто до нас тусню, там, welcome, і мы такі: «О, ну», а мы-то думалі, што мы панаехаўшы, не, мы то інтэграваліся моментам так. А потым вось атрымалось так, это ж канчатак мінулага стагоддзя быў вось гэта, а потым вот стала троху распаўся, а не, Радыё не. І атрымліваецца, што я такі хожу, ну, я трохі не пры справах, але ж я ведаю Кулінковіча, і вось калі я за сваёй жонкай ухаживал, я такі: «А ты ведаеш, я вось зараз магу Кулінковічу позвонить». Взял, позвонил. І он трубу снимает, такі з похмелья ці нейкі, так, ну, у нас размова не склалася. Ну, что-то там побазарили таки трошку. Але жонка такая: «О, ён ведае Кулінкович. Это ж аўтарытэт». Ну, ось, ну, так атрымалася. А потым з Кулінковичем мы так перасекаліся, то есть сёе, і ну як, перасячэмся, так, о, там, вітанне, як справа, все, паразмаўляем трошку, папланавалі нешта там, давай зробім рэч. Ну, у нас один гітарыст на две каманды. У Нерадзюбелі і вот Ставр, это Абрамович. Дарэчы, у яго учора быў дзень нараджэння, так што я яшчэ віншую яго з гэтай пляцоўкі. Ось. І ну, один гітарыст на дзве каманды, трэба нешта рабіць. Вось мы планавалі, дамаўляліся, нешта думалі, а потым ось здарылася тое, што здарылася. І для мяне насамрэч вось гэтае супрацоўніцтва з Нейрадзюбелем — гэта нейкі рэванш за тое, што я не паспеў у свой час зрабіць, але павінен быў. Вось і зараз я лічыце, што я троху так упісаўся ў склад Нейрадзюбеля, ось як такі, кого кідаць на амбразуру. Вось менавіта таму, што гэта трэба так для мяне. Неоднократно были планы, я помню, да, сделать общие концерты. Саша подымал еще, Виталика дергал постоянно, говорит, может, поговори там с Лесли, надо как-то сделать что-то совместное. Было такое, да, я помню. Леслі прыгадаў, як вот не атрымалася з-за смерці Александра Кулінковіча сумесны праект зладзіць. Я ўжо пытаўся у іншых удзельнікаў гурту Нейрадзюбель, вот як яны ну, як паставіліся, ну, не паставіліся, а ўвогуле як эмоцыі былі падчас таго, як даведаліся, што Саша пайшоў жыцця. А вот з табой мы яшчэ не гаварылі на гэтую тэму. Вот твае адчуванні, наколькі ўсё ж таки, ну, бывае ж, там людзі там хварэюць, там неяк так, такое адчуванне, што ну вот да, вот хутка пойдзе, а тут? Ну, мы с Сашкой виделись на репетиции в среду, я всем уже рассказывал тогда. У нас в среду была репетиция. Он был как огурец. Мы готовились к фестивалю «Рок за Бобров», сделали всю эту программу и разошлись по домам. То есть никаких предпосылок, он был не болен, не пьян, не похмелье, ничего, все было отлично. То есть вот это шел как огурец человек. А я узнал только тогда, когда мы, ну, во-первых, он сперва попал в реанимацию. Вот я попытался туда пройти, меня не пустили, это в третьей больнице здесь, да. Вот. А мне позвонила сестра. Потом на следующий день мне позвонила сестра Рима. И в этот момент я в деревне грузил диван в машину, помню. Вот у меня в ухе торчит Bluetooth, вот этот, фурнитура, и мне в эту фурнитуру звонит Римка и плачет, говорит: «Мой Сашка умер». Я: «Какой Сашка? Какой твой Сашка?» Не понимаю. Я долго не мог понять, какой Сашка. Ну, потом я уронил диван. Просто уронил его, и все. Ну, какие могут быть эмоции? Сразу прокручивается в голове то, что это кусок жизни, то есть жизнь разделилась на две половины. Вот тот момент, когда этот диван упал, жизнь разделилась на две половины, до и после. Вот все. Долго очень не верилось. Не мог понять, куда ты едешь, на какие похороны. И очень длительный срок даже до сих пор не можешь понять, что произошло. То есть не верится. То есть Давайте прыгадаем Александра Кулінковіча яго песняй. Для мяне это вельмі знакавая песня. Я адмыслова пасля звестак пра тое, што вот ён пайшоў жыцця, знайшоў, паставіў яе, і драла сэрца вельмі моцна. «Жыццё маё», калі ласка. Кроплі ў рот, ні сантыметры на мяжы. Усюль хадзіў, усюль народ, ім тры словы не кажы. Жыццё маё не фабрычнае, пальцам я піханае. Жыццё маё не фабрычнае, пальцам я піханае. Шмат гадоў моя любоў больш не здолею хварэць. Лепей у краму выйду зноў, злодзейго ахвяры геть. Жыццё маё не фабрычнае, пальцам я піханае. Жыццё маё не фабрычнае, пальцам я, пальцам я. Цемру скрозь ідуць яны, тых бацькі, а нам сыны. Добры дзень, нядобра спаў, сцяг брыгады не пахаваў. Жыццё маё не фабрычнае, пальцам ё піханае. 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 10 год, як я не свой, і тэрмінатару не брат. Бяры шынель, ідзі дамоў, схавай у мяне сваіх салдат. Усіх слухачоў Еўрарадыё, гэта Еўрарадыё, і ў студыі у нас Леслі Найф і Андрэй Сцепанюк. Мы гаворым пра канцэрт «Дзень народзінаў» Александра Кулінковіча, які пройдзе заўтра, 18 траўня, у Рэпабліку. Зараз мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Вернемся і пра сюрпрызы канцэрта пагаворым больш падрабязна ў другой частцы. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай а 6 і ўвечары а 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98 і 1 FM. У Брэсце 99 і 2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euroradio.fm і euroradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Забітага ў Магілёве супрацоўніка ДАІ пахаваюць 18 траўня. Вядома, што ён адзіны дзіцёнак у сям'і. Скончыў Магілёўскі інстытут МУС мінулым летам. Бацька таксама працуе ў ДАІ, маці грузчыца. Выкраданне адбылося учора каля 18 гадзіны ў цэнтры Магілёва. Пра тое, што малады чалавек трапіў у небяспеку, ён паспеў паведаміць калегам. Яго знайшлі з кайданкамі на руках, застрэленага з табельнай зброі. Парламент Тайваня сёння прагаласаваў за легалізацыю аднаполых шлюбаў. Такім чынам, востраў, які Кітай лічыць правінцыяй, стаў першым месцам у Азіі, дзе ўзаконілі гей-саюзы. Закон уступіць у сілу пасля таго, як яго падпіша прэзідэнтка Тайваня, прабачце, Цай Інвень, першая жанчына, якая абраная на гэтую пасаду ў 2016. Тым часам у Беларусі на будынку амбасады Вялікай Брытаніі ў Мінску 17 траўня з'явіўся вясёлкавы сцяг побач з брытанскім і еўрапейскім. Супольна з брытанскай амбасадай у абарону правоў ЛГБТ людзей выступілі амбасады ЗША, Ізраіля і Швецыі, прадстаўнікі ААН і Сусветнай арганізацыі здароўя. Беларускія памежнікі выкрылі вялікую сістэму схронаў кантрабандыстаў ля мяжы з Літвой. 16 траўня ля Гуціцішак затрымалі двух беларусаў, якія спрабавалі ўцячы. З іх дапамогай знайшлі шматлікія схованкі, 122 пакункі з 61 тысячай пачак цыгарэт. Беларусы праінфармавалі пра гэтую сетку літоўскіх памежнікаў. У нашу краіну падобна прыходзіць лета. Заўтра да 26 градусаў цяпла, пераважна без ападкаў, і нават уначы месцамі будзе да 16 градусаў цяпла, сведчаць сіноптыкі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, бубначом Нейра Дзюбеля Андрэем Сцепанюком і лідарам гурта Гудставар Леслі Найфам мы гаворым пра канцэрт «Дзень народзінаў» Александра Кулінковіча, які пройдзе 18 траўня у Рэпабліку. Я вось гляжу спіс, акрамя Нейра Дзюбеля, вот у сваім ну, звычайным складзе, ну, апроч Александра, зразумела, выйдуць на сцэну такія вядомыя выканаўцы, рокеры, як лідар Крамы Ігор Варашкевич, вот лідар Гудставар Леслі Найф, лідар гурта БН Алесь Лютыч, са Зніча Алесь Таболіч, Змяя будзе прадстаўлена Зоей Сахончык, РСП Дзяніс Тарасенко, Александр Памідораў таксама будзе спяваць песню Александра Кулінковіча. Андрей, а як выбіралі, кого пусціць на сцэну, каму даверыць выканаць песні Кулінковіча і Дзюбеля? Ага, вот это самое интересное было, да, потому что назначить артиста было невозможно. Просто раздали песни, и каждый выбрал себе то, что вот он, как бы вот ему ближе. Причем многие выбирали, почему-то все рынулись сразу на «Переехала комбайном». Все хотели сразу спеть «Переехала комбайном». Кроме меня. Кроме его, да. Вот. Но комбайн отдали Игорю Ворошкевичу, а потом как-то так договорились, что если какие-то песни совпадали, то, пожалуйста, договаривайтесь, давайте уступим друг другу там. Ну, в основном артисты выбирали те песни, которые им ближе по вокалу. Кстати, некоторые песни даже играются сейчас в других тональностях, потому что, допустим, Игорю Ворошкевичу слишком низко, нам пришлось поднимать немножко, изменять тональность песни даже. Вот такие вещи, да. Ну, ты зараз расказаў пра тое, як песні падзялілі паміж выканаўцамі, а як выканаўцаў выбіралі? Вот я гляжу спіс, вот мы іх пералічылі, а чаму тут, я не ведаю, Саладухі нема там, ці, я не ведаю, Вольскага? Ну, почему сейчас Вольского нету, да, то есть я даже не знаю. Ну, во-первых, те, Ну, то есть ситуация была як? Вот вы сами выбирали, там, звярталіся, ці не хочешь взять удзел у канцэрце, выканаць песню Саши, ці люди приходили до вас, даведаўшыся, что ёсць вот такія планы провести такі супольны канцэрт, и казалі: «А возьмите мяне, вот я хороший спявак». Вот несколько, вот пару исполнителей было именно таких, которые попросились так: «Возьмите меня», да, ну так. А некоторым позвонили сами, которых знали, вот лично там я знаком был. Ну, и, конечно, я мог там и Вольскому позвонить, но, допустим, Пугачу я боялся звонить, мы с ним лично не знакомы, поэтому там уже мы говорим: «Давайте позовем Вову Пугача». И тогда, ну, Половинский Володя, который организовывает все это, он самостоятельно, то есть созванивался там и с Солодухой, кстати, и с Володей Пуговичем. Вот. Но Солодуха человек очень занятой, поэтому как-то вот не получилось. Он все обещал, обещал, обещал прийти на репетицию, не пришел, и на концерт тоже не пришел. Ну, как есть вот. Вот так вот. Леслі, вот ты як патрапіў у гэты праект? Сам папрасіўся, табе прапанавалі, як песню выбіраў? Я сам, я сразу сказал, ну, мы на похоронах встретились, на прощании. Я сказал: «Если будете что-то делать, рассчитывайте на меня, потому что, ну, для меня Нейродюбель — это реально кусок жизни». Я с большим уважением отношусь и к Саше, и к команде, поэтому, ну, я не мог адмовіцца, ну, ніяк. Адразу я сказаў, што я буду удзельнічаць, і калі нешта будзе потым, я таксама буду, таму што гэта мой трыб'ют, гэта моя дань, і гэта мой рэванш, кампенсацыя за тое, што я не паспеў зрабіць. Вось вот так. Скажы, вот я разумею, што можа сказаць Андрэй, вот тваё меркаванне як чалавека, з аднаго боку, які добра ведаў Александра, з другого боку, вот, ну, все-таки як трэцейскі суддзя, так бы мовіць. Кажа, вот кажуць, недаацэнены быў Кулінковіч і яго творчасць. Наколькі недаацэнены? І ці недаацэнены, можа, ўсё ж таки ацэнены по таленту? Ну, разумееш, тут справа такая, што лічыць за вось гэта даацэнка, недаацэнка. Тое, што Саша зрабіў пры жыцці, гэта, ну, для мяне гэта вот такая вага, як зрабіў, напрыклад, Высоцкі для Савецкага Саюзу, так? Толькі ў нас прапорцыі менш. Вось гэта тое, што зрабіў Саша для Беларусі. Бо насамрэч ты не знойдзеш нікога, ніводную рок-фігуру, якая будзе, ну, так прасякаць і так будзе разумецца рознымі слоямі супольніцтва, ну, грамадства, людзей. І Саша ж ведь разумелі не толькі там металісты, рокмены, блюзмены, яго разумелі всякие там роўныя пацанчыкі, яны слухали: «О, Нейродюбель, это ж что надо». Вось ён мог злучаць. А гэта вельмі шмат варта, вот гэта. Калі чалавек можа вось злучаць народ просто вось так вот. Нічога пры гэтым не дэкляруе асабліва, просто ён збірае нейкія шуцейкі там, нейкія фішечки там, прыдумвае нешта. 4 килограмма кота, вот просто сколько весит? 4 килограмма кота, все, песня зашла, появилась песня вот на пустом месте. И, собственно, я вот это вот про тетрадь Сашу, да, куда он заносил всякие фишечки, там, что услышал, записал, а потом из этого песня появляется. Он же работал на самом деле, вот получается, как профессиональный писатель в этом отношении. Вот. И, ведаеш, я абсолютно шчыра кажу, что это постаць, якая у рамках, у межах Беларусі, это тое ж самае, як, напрыклад, у Савецкім Саюзе быў Высоцкі. Таму што ён, это, можа, ён зараз недаацэнены, а потым мы будзем бачыць, все будет больше и больше, больше Кулінковіча. Тая ж гісторыя, як з гражданской обороной. Ты разумееш, справа ў тым, што калі быў Егор Летаў жыў, я просто гэта не слухаў, мне не зразумела, херня, лоу-фай нейкі, так? А сёння я проснулся от того, что мне вось в голове «Пластмассовый мир победил». 30 год прошло. 30 год прошло, песня гучыць. С Нейродюбелем то же самое. Вось, калі там переехала комбайн, это же было у мінулым стагоддзя, а песню рвут на куски, каб ее просто выконваць, разумееш? Так что дооценивать, недооценивать, гэта просто, это чалавек, які просто рабіў гісторыю. Ён насамрэч, вось гэта чалавек, які ззяў. Так было. Ведаеш, я пагаджуся з табой, што вельмі розныя па сацыяльным статусе, па ўзросту, па адукацыі людзям падабаўся тое, што робіць Александр Кулінковіч. Вот у мяне ёсць знаёмая прафесар, філолаг, лінгвіст, там у жанчыны шмат рэгалій, Юлія Чарняўская. Я вельмі Вельмі здзівіўся, калі яна мне сказала, што мне падабаецца Нейрадзюбель, а мала таго, яна яшчэ і на канцэрце была. Ну, вось. Андрей, Да. я колькі там усяго зроблена Нейрадзюбелем, вот вы падлічвалі усяго там, по-моему, 400 песен ці болей напісана за ўсе гады, дзесяцігоддзі? Я только помню, что я записал лично что-то около 370 песен в студиях. Так Ну. пабачыў, што у них на рэпетыцыях творыцца. Давайте Да, играть где-то вещи, они около такие, такое какую- количество записано. Может быть, 14 альбомов, это минимум 14, я сейчас боюсь ошибиться. У Саши стихов еще осталось очень куча, то есть текстов. Ну, общее количество может где-то приближаться там к 700. Ну, пожалуй, да, потому что находятся какие-то тетрадки там дома, там записи еще, наброски, которые, кстати, хочется попробовать восстановить, что-то сделать еще. Скажы, ўсё ж такі не было думкі, вот калі Саша, які і пісаў і вершы, тэксты, і фактычна музыку, мелодыю, по крайней мере, пісаў, сышоў чалавек, ну всё, команда закончилась, вот не было думкі: завершаем ужо музычную працу? Такой мысли не было по одной причине, что Саша музыку не писал. То есть один нюанс. То есть Саша хороший поэт. Ну, мелодыю напеваў. Да, он пытался напеть мелодию. Музыку в основном делал в старых песнях Юра Наумов. Он предлагал какие-то мелодические линии. В современном составе в основном приносил какие-то темы либо Виталий Абрамович, либо Вова Сахончик. Вот, допустим, «Маленькая песенка», хорошая, очень, мне очень нравится песня, там тема гитарная, это Владимира Сахончика, да. А целиком, если взять, то музыка вся делалась, вот мы приходили, вот Саша приносил текст какой-нибудь, вот все начиналось со слов. Он приносил какую-то тему, раз, вот у меня есть тема, вот давай попробуем, там, и у нас есть какая-то тема. Он полистает свою тетрадку, так вот, буквально вот как я показываю, полистал, о, сюда вот эта штука влезет. И мы начинали делать. И так все появлялось на свет, потому что музыку делали все вместе. Вот я на это рассчитываю, что мы выживем, потому что как бы вот именно, ну, музыканты остались. Леслі, ты сказаў пра тое, што ну, яшчэ дойдзе да людзей, да тых, хто, можа, не чуў, не разумеў тое, што пісаў Аляксандр Кулінковіч, вот тыя думкі, якія ён закладваў у свае тэксты. Такім чынам можна ўсё ж такі разлічваць на тое, што вот гэтымі канцэртамі, які, да прыкладу, пройдзе заўтра, да вот творчасці неяк так падключаць больш людзей, якія не ведалі і Нейрадзюбеля, і песен Кулінковіча, яны шырэй пойдуць у народ. Ну, тут разумееш, якая справа. Тут шмат чаго залежыць ад таго, як гэта будзе зарганізоўвацца. Так, наогул да. Гэта будзе працягвацца, будзе ж рабіцца фільм, так? Пра Кулінковіча Ну, там, мы ждём, ну, робіцца, так. Ось, і гэта ўжо будзе такая інфармацыйная хваля, якая нагадае людзям пра яго творчасць. Потым, ну, я так разумею, шмат у яго было вершоў, поэтому напэўна ж будзе рабіцца нейкая кніга там. А вось наконт таго, будуць лі ягоныя песні, то бок яго вершы, ну, на яго новыя песні пісацца на тыя вершы, якія засталіся, гэта я ж не ведаю, гэта залежыць ад склада, так? А вось тое, што зараз робіцца, яно, конечно, яно паўплывае на народ, і тут же справа яшчэ у чым? Справа ў тым, што тое, што ён пісаў, яно не кан'юнктурна. Яно наогул, яно не належыць ні да нейкага часу, ні да нейкага месца, гэта ўсё такое, яно асобнае, яно ў каждаму чалавеке є. Там бярэш кожную песню, слухаеш яе і нешта сваё знаходзіш. І я мяркую, што менавіта так будзе ўсё развівацца. Просто калі мы не дадзім затухнуць гэтаму агеньчыку, калі гэтыя песні просто будуць хаця бы гучаць па радыё, ну, у соцсетках там, ну, наогул ва ўсё гэтым памежжы, то будзе яшчэ цягнуцца і будзе яго уплыў гэты, ён будзе працягвацца. І напэўна, Все ж таки дойдзе до народа, таму что гэта не модна, гэта просто, гэта вельмі круто. Это не модна, гэта тое, что можа аб'яднаць людзей. Калі мы шукаем вось ідэя X, ну, там что не песня Кулінковича, там ідэя X, там просто бярэш, вось слухаеш. Не 4 бі мяне кілаграма. Это самое, по больным месцы, потому что у мяне вот зараз я сяжу і думаю, ёсць людзі, якіх я вельмі хацеў запрасіць гасцямі на ідэю X, як вот Кулінкович, Міхала Непадзістаў, і не паспелі. Ну, разумееш, тут гэта не ад нас залежыць. Але ж я маю на увазе тое, што у яго бярэш кожную тему, кожную песню, і там у кожнай можна знайсці нешта сваё. Не нешта там так дэкларатыўнае, нешта такое спецыфічнае, а менавіта такое універсальнае нешта. Вот таму гэта будзе яшчэ цягнуцца вельмі доўга, і гэта даацэняць, і галоўнае зараз не вестись на гэта, что вось танцуеце на касцях, а наадварот, трэба рабіць, потому что для музыканта, для творца, для любого лепшая памяць — гэта не крыжык на могілках і такі вось гэта праваславе, а тое, што яго песні паюць, тое, што яго вершы чытаюць, тое, што яго памятаюць ось так, жывым. Вось гэта трэба. Андрей, дарэчы, твой калега, ну, былы музыкант Нейрадзюбеля, Паравой, сказаў неяк у інтэрв'ю, што вот у мяне ёсць адчуванне, што гэты канцэрт будзе апошнім канцэртам Нейрадзюбеля. У тебя ёсць такое адчуванне? Ну, есть, да. И объясню почему. Дело в том, что основное для артиста — это, конечно, не там гонорары какие-то, хотя их нету там. Вот. Основное для артиста — это сцена, публика и сцена. Это тот наркотик, ради которого мы живем. Вот. И поскольку не было очень долго концертов, вот я, судя по тому, как посещались репетиции там вокалистами, приглашенными, с каждым днем их приходило все меньше, меньше и меньше. Меньше, меньше. И вот на сегодняшний день там остались буквально вот считанные люди, которые постоянно ходили на репетиции на последние. И такое ощущение было, что вот, ну, люди теряют интерес к творческому процессу. Я надеюсь, что концерт вот этот подстегнет все-таки интерес, и в людях этот огонек зажжется снова. И вот что имел Паровоз, потому что, ну, Максим Паровой, да, это имел в виду, да. То есть самое главное — это сцена и сами концерты, мероприятия, чтобы они происходили. Вот в чем главное. Будут мероприятия, все будет нормально. Ну, будем на гэта і спадзявацца. Дарэчы, можа быць, якія-небудзь сюрпрызы, апроч таго, што столькі запрошаных вакалістаў будзе выконваць, будуць? Вот да мяне дайшлі такія неправераныя чуткі, што Маргуліс прыедзе на канцэрт. Праўда, неправда? Не, у меня такой информации нет. Разве что Макаревич, может. Не, Солодуха может появиться, не знаю, вдруг. Мне есть подозрение, что Андрей просто не хочет раскрывать усе карты. Но давайте на гэтым и завершать. На заканчэнне я просто хочу нагадать, что концерт будзе ўжо заўтра, 18 траўня. Квіткі можна яшчэ набыць? Засталося нешта? Дзе што? Вот, ну, так бы мовіць, такое слово запрашальное. Скажи. Ну, чем дальше в лес, тем все дороже. Я так понимаю. Но это не ко мне, это к организаторам, как бы, да. То есть на сегодняшний день можно купить на Квитки Бай и в кассах непосредственно клуба, насколько мне организаторы звонили, сказали, что Квитки Бай и касса клуба, еще можно купить по хорошей цене билеты. Вот. Леслі, твоё вот слово да тых, хто яшчэ думае, ісці ці не ісці на канцэрт. Вот чаму трэба прыйсці? Потому что лепш сходить, чем не сходить. Логично. Кто не ходил, то просто справа ў тым, что і так ужо шмат чаго страцілі. А Андрей совершенно прав, как бы эпоха оканчивается. І зараз вось гэты апошні цягнік трэба запрыгнуць, калі не запрыгнеш, то ўсё. Потым ужо толькі YouTube, а YouTube — гэта нізкая якасць. А гэта не канцэрт. Леслі Найф, Андрей Степанюк, Зміцер Лукашук. Заўтра Рэпаблік, 18 траўня, канцэрт, дзень народзінаў Александра Кулінковіча, Нейрадзюбель і цэлы шэраг зорак беларускага рок-н-ролу.